Прывітанне, мои даражэнькія сябры. А ці ведаеце вы, чаму кот мяўкае? Не ведаеце? Дык я вам зараз раскажу. Гэту казку паведала мне моя бабуля. Ну, слухайце. Жыў некалі стары кот. Было яго 3 сыны: Саўка, Ляўка, Мяўка. Бацька гаворыць сынам: «Сыночки мои, даражэнькія, трэба вам ужо на паляванне хадзіць, а то мне цяжка старому за мышамі бегаць». Пайшлі сыны ў лес. Саўка кажа: «Давайте пойдзем у розныя бакі, а потым, як наловім мышэй, вернемся на гэта ж самае месца». Браты згадзіліся. Саўка і Ляўка далёка не адыходзіліся ад таго месца, дзе дамовіліся сустрэцца, а Мяўка ж зайшоў у самую глуш. Там ён і заблудзіўся. Пачаў ён гукаць братоў, але ніхто яго не пачуў. Чакалі браты Мяўку да самай глухой ночы, так і не дачакаліся. З таго часу ходзіць кот і мяукае: «Мяу, Мяўка, дзе ты, мой сыночак?» Вось таму кот і мяукае.